Каю! Час дзень распачынаць, весяліцца, бегаць і спяваць. Разам з хамфам спяваць. Разам з хамфам спяваць. Уоллес ды Лун, дядька Гары тут, матуля, татуля, всі разом ми і ти. Гай! Разом з хамфом спявай. Гурт дядькі Гары. Аднойчы хамф быў у гасцях у дзядзькі Гары. І вось ён ужо збіраўся дадому, як дзядзька Гары нешта прыгадаў. О, хамф, я маю падарунак для цябе. Ей! Хамф дастаў з пакеціка падарунак. Там было нешта доўгае і тонкае, з дзіркай унутры. Дзякуй, дзядзька Гары, мне падабаецца гэта доўгая тонкая рэч. Гэта труба. Бярэш яе вось так і граеш. Дзякуй, дзядзька Гары, я люблю граць. Я таксама. А можа нам заснаваць гурт? Добра. Ой, хамф, час табе вяртацца. Я абяцаў тваёй маме, што ты будзеш да абеду. Але мне падабаецца граць у гурце. Мы працягнем граць. Будзем гуртам на гастролях. І дзядзька Гары з хамфам адправіліся ў гастролі. Яны гралі ўсю дарогу дадому. Яны ўжо падымаліся да кватэры хамфа, як адчыніліся дзверы кватэры Лун. О, мне было цікава, што гэта за гукі. Здароў, хамф. Ты такі гучны. Таму што я граю ў гурце з дзядзькам Гары. Нам падабаецца граць музыку. Оу, і я люблю граць музыку. Можна і Лун будзе ў гурце, дзядзька Гары. Чаму б і не? Але мне няма на чым граць музыку. Не хвалюйся. Упэўнены, мы нешта знойдзем. Вітаннечка! Здароў, Уоллес! Уоллес пачуў шум і захацеў спусціцца, каб паглядзець. Я граю ў гурце з дзядзькам Гары і Лун. Мы граем музыку. А, пачакайце, я нешта прынясу. Ха-ха, так і думаў, што гэта вы. Уоллес вырашыў узяць свой казу. Выдатна! Ты таксама можаш граць у гурце, Уоллес. А на чым граць мне? Мы граем у гурце дзядзькі Гары. Цудоўна. На чым мне можна граць, дзядзька Гары? Ты будзеш граць на барабанах. Але на барабанах тканіна. І бракуе палачак. Больш не бракуе. Лун грала на барабанах, і ўсе былі гатовы пачынаць.
Раз, два, три, чатыры. І яны пачалі граць гучна-гучна. Супер! Так. Яшчэ. Поехали. Так. Абед. Обед. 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 Ох, хоць трошечки цішыні. Мне падабаецца граць музыку. І мне. І мне. Давай зайграем яшчэ пасля абеду, дзядзька Гары. Баюся, мне трэба будзе дадому. Але я пакіну вам падаруначак. Спадзяюся, гэта не зноў нешта шумнае. Гэта амаль заўсёды нешта шумнае. Хамф любіць шумныя падарункі. Дзядзька Гары ўставіў дыск у магнітафон і ўключыў. Так падобна на нас. Бо гэта мы. Цяпер можна паслухаць наш гурт, калі захочацца. Дзякуй, дзядзька Гары. Дзякуй, дзядзька Гары. Дзякуй, дзядзька Гары. На здароўе. Час дзень распачынаць, весяліцца, бегаць і спяваць. Разам з Хамфам спяваць. Разам з Хамфам спяваць. Уоллес ды Лун, дзядзька Гары тут, матуля, татуля, все разом мы і ты. Гай! Разом з Хамфом спявай. Хамф паскараецца. Аднойчы Хамф прыйшоў пагуляцца да Лун. Мама Лун займалася ёгай. Лун таксама любіла ёгу. Хамф, погляди, я стою на одной нозе. Поспробуй и ты. Добра. А гэта зусім няпроста. Трэба працягваць спрабаваць, як я. Гэта называецца кулёк. Зможаш зрабіць кулёк, Хамф? Не ведаю. Ох, я заўсёды гатовы. Проста не ўпэўнены, што перакулюся цалкам. Табе дапамагчы? Не, не хачу пакуль перакульвацца. Лун! Не пхай Хамфа, ён яшчэ не гатовы. Але гэта проста. А можа, пойдзем у парк? Добра. Я скачу вельмі добра. Так, вельмі добра. Мама Лун павяла Хамфа з Лун у парк. А я лётаю вельмі добра. Хамф ведаў, што не можа лётаць, але яму дужа хацелася выканаць кулёк. Сябра Хамфа Уоллес таксама быў у парку. Здароў, Хамф! Здароў, Уоллес. Што ты робіш? Хамф, ты стаіш да гары нагамі. Я спрабую зрабіць кулёк, але не ўпэўнены, што змагу цалкам перакуліцца.
Але гэта проста. Я табе дапамагу. Ох, Лун! Вой, прабач, Хамф. Я не хацела. Атрымалася! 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 Зраблю кульок яшчэ! Гатовы, Хамф? Гатовы! Зноў атрымалася! Малайчына, Хамф! О, Цяпер не дапамагай! Добра. хутка Хамф ужо мог рабіць кулёк цалкам самастойна. А давайте зробім кулёк усе разам. Падрыхтаваліся, нахіліліся, наперад! А я вельмі хутка бегаю. Глядзіце. Бачыце, вельмі хутка. Люблю бегаць! Бяжым, бяжым! Пачакайце! Я вельмі хуткая! А я ще хутчэйшы. Амаль. Калі яны пачалі падымацца, Лун запаволіла бег. Уоллес таксама запаволіў. Але Хамф запаволіў яшчэ больш. Сюди, Хамф! Ти надто марудний! Добре, наперед! Давай, Хамф! Але я стаміўся. Хамфу хацелася дагнаць сяброў, а потым сталася нешта дзіўнае. Ого! Як ты гэта зрабіў, Хамф? Думаю, я проста зрабіў кулёк. Насамрэч, ты зрабіў кучу кулькоў. Кучу кулькоў. І я хачу паспрабаваць. І я! Ты марудна ўзбіраўся на ўзгорак, але спусціўся вельмі хутка. Хамфу таксама хацелася спусціцца. Але галава так круцілася. І я зрабіў некалькі кулькоў. Бачылі? Яшчэ раз, яшчэ! За намі, Хамф! І я паспрабую яшчэ. Кулькі – мой улюбёны занятак. Скочванне! Гэта проста скочванне. І Хамф з сябрамі ўвесь вечар скочваліся з узгорка. Час дзень распачынаць, весяліцца, бегаць і спяваць. Разам з Хамфам спяваць. Разам з Хамфам спяваць. Уоллес ды Лун, дядька гары тут, матуля, татуля, все разом мы і ты. Гай! Разом з Хамфом спявай. Новое слово Хамфа. Аднойчы Хамф чытаў сам сабе казку. А потым маленькі аўтобус вярнуўся ў аўтобусны парк і лёг спаць. Хамф чуў некаторыя свае казкі столькі разоў, што знаў на памяць усе словы. А ў некаторых ён не ведаў аніводнага слова. Мышка! Але Хамф быў не супраць, яму падабаліся малюнкі. А яшчэ яму падабалася, калі казкі чытае мама або тата.
Тата працював за комп'ютером. Вітаю, Хамф. Вітаю, тата. Почитаєш мені казку? Па праўдзе, Хамф, я цяпер троху заняты. Мне трэба сёе-тое дарабіць на камп'ютары. Хамф паглядзеў на камп'ютар. На маніторы было вельмі многа слоў. Тата, а што тут написано? Тут напісана «Гадавая справаздача». Хамф не ведаў, што такое гадавая справаздача. Але гучала гэта нецікава. А можна і мне папрацаваць за камп'ютарам? Добра, але толькі крышачку. Пачынай. Хамф паклаў пальчыкі на клавіятуру і націснуў кучу літар запар. Потым ён увёў кучу розных літар разам. А тут што написано? Напісана «Кугубу джулац флат пібл габушу». Якое смешнае слово! Прочитай зноў! Кугуку джулац флат пібл габушу. Ніколі не бачыў такога слова. Але баюся, я мушу зараз працягнуць працаваць. Хамфу ўсё яшчэ хацелася паслухаць казку. І ён пайшоў шукаць маму. Вітаю, Хамф. Вітаю, мама! Ты занятая? Не, я просто гартаю часопіс. Хамф таксама зазірнуў у часопіс. На старонках было шмат слоў. Што тут написано? Напісана «Распродаж за паўцаны». Хамф не ведаў, што такое распродаж за паўцаны, але гучала гэта нецікава. Почитаешь мне казку? Добра. І мама прачытала Хамфу казку. Мышка Элли жила под подлогой у миссис Труби ў доме нумар 21. Казка была нашмат цікавейшая за часопіс або камп'ютар. Тады мышка Элли і миссис Труби падзялілі апошні сэндвіч з сырам і пайшлі спаць. Почитаешь мне яшчэ адну? Па праўдзе, мне трэба ў краму, Хамф. Пойдзеш са мной? Так, па праўдле. Хамф не ведаў, што такое па праўдзе, але гучала гэта цікава. Па праўзе. Мама, што такое па праўдзе? Па праўдзе? Па праўдзе гэта як праўда. Калі ты праўда хочаш нешта зрабіць, кажаш: па праўдзе я хачу пайсці ў парк. Па праўдзе я хачу пайсці ў парк. Але нам трэба ў краму. Па праўдзе. Па праўдзе. Хамфу спадабалася новае слова. Ён стараўся карыстацца ім у краме. Па праўдзе, можна мне весці каляску? Па праўдзе, возьмем, калі ласка, шматкі. Добра. Па праўдзе я хачу паехаць у калясцы. Хамф стараўся карыстацца новым словам і па дарозе дадому. Па праўдзе, мама, можа, пойдзем цяпер у парк? Добра. Па праўдзе, здаецца, у маёй шэрсцы пясок. І ў маёй. Па праўдзе. І ўвогуле, Хамф стараўся карыстацца новым словам усюды. Па праўдзе, можна мне апусціць мае лодкі ў ванну? Па праўдзе, мама, можна мне малака, калі ласка? Хамф, ты дзе? Час чысціць зубкі. Я па праўдзе хаваюся. Я цябе знайшоў. І вось ужо пара класціся ў ложак. Па праўдзе, Хамф сёння вывучыў новае слова. Па праўдзе, я сёння таксама вывучыў новае слова. Кугуку джулац флат пібл габушу. Якое смешнае слова. Гэта слова, якое я напісаў на камп'ютары. Ах,
Які ти розумний. Добраніч, Хамф. Добраніч. Добраніч. По правді. Хамфу сподобалося нове слово. Цікаво, ці вивучить він якое-небудь ще й завтра. По правді. Час дзень розпачынаць, весяліцца, бегаць і спяваць. Разам з Хамфам спяваць. Разом з Хамфом спявать. Уоллес де Лун, дядько гори тут, матуля, татуля, всі разом ми і ти. Гай! Разом з Хамфом спявай. Хамф згубіўся. Аднойчы Хамф гуляў са сваёй сяброўкай Лун. Ау, Твоя корона зламалася. таму што гэта не карона. Гэта ты, Яра. Яна і мусіць быць такой. Лун удавала з сябе прынцэсу. А цяпер давай пабудуем для мяне замак. Прынцэсе патрэбна шмат падушак, каб прысесці. Хамф дапамог Лун пабудаваць вялікі замак з падушак. Я таксама хачу быць прынцэсай. Ты не можаш быць прынцэсай. Ты хлопчык. Але мне падабаюцца падушкі. Добра. Будь прынцэсай, калі хочаш. Прынцэсы любяць скакаць. Так, мы гэта любім, праўда? Лун, ужо час ісці ў краму, бо потым, як вернемся, будзе надта позна гатаваць вячэру. Але мы гуляем. Мы ненадоўга. Зможаце пагуляць, калі вернемся. Лун не хацелася ісці ў краму. Але часамі трэба рабіць пакупкі нават насуперак жаданню. Прынцэсам не падабаюцца крамы. А мне крамы падабаюцца. Няўжо? Так, мне падабаецца вазіць каляску. О, і я так магу. Я вельмі добра важу каляску. Хадзем, дзеці, вы ж не хочаце згубіцца? Хамф не хацеў згубіцца, таму ён паспяшаўся за мамай Лун. І вось яны ў краме. У гэтай краме Хамф яшчэ не бываў. Так многа трэба паразглядаць. Напрыклад, малюнкі над столлю. Або гару з хлеба. Ой, прабачце. Можа, лепей я павязу каляску? Лун, паглядзі! Хамф знайшоў рыбны аддзел. Там столькі усялякай рознай рыбы. Некаторыя троху пужалі. Гэта не рыба, а марскі монстр. Дзеці, хадзем, вы ж не хочаце згубіцца? Што нам яшчэ трэба? Бульба, салата, апельсіны. Я ведаю, дзе ляжаць апельсіны. Не. Не. А дзе апельсіны? Вунь яны! Хамф, што ты робіш? Мне не трэба так шмат апельсінаў. Я не хацеў. Нічога, Хамф, часамі здараецца. Хадзем, дзеці, вы ж не хочаце згубіцца? Хамф не
не хацеў згубіцца, але хацеў пакласці ўсе апельсіны на месца. А потым ён паспяшаўся за мамай Лун. І ён ішоў проста за ёю, каб дакладна не згубіцца. Але хутка заўважыў, што нідзе не бачыць Лун. Можа, Лун згубілася? Вітаю. Голас не гучаў, як голас мамы Лун. Гэта была не мама Лун. Ты згубіў сваю маму? Не, я згубіў маму Лун. І згубіў Лун. І цяпер я сам таксама згубіўся. Хамф яшчэ ніколі не губляўся. І яму гэта не падабалася. Хамф! Вось ты дзе! Мы з мамай усюды цябе абшукаліся. Думалі, што ты згубіўся. Я стараўся не згубіцца. Але я пайшоў не за тымі нагамі. О, Хамф! Хамф, Лун і мама Лун вырашылі трымацца за рукі ўсю дарогу дадому. Вітаю. Дзе былі? Мама! Мы толькі што з крамы. А я згубіўся. О, Хамф. Я вельмі рада, што ты знайшоўся. І я. Мне было так сумна згубіцца. Хамф любіў абдымацца, калі сумаваў. Можа, зноў пагуляем у прынцэс? Але гуляць у падушачным замку таксама любіў. Гэтым ён і заняўся. Час дзень распачынаць, весяліцца, бегаць і спяваць. Разам з Хамфам спяваць. Разам з Хамфам спяваць. Уоллес ды Лун, дядька Гары тут, матуля, татуля, все разом мы і ты. Гай! Разом з Хамфом спявай. Хамф гатуе печыва. Аднойчы Хамф гуляў у дыназаўра пад каробкай. Вітаю, Хамф. Вітаю, мама, а я дыназаўр. Што, праўда? Хацела пацікавіцца, ці дыназаўр не хоча прыгатаваць са мной сырнае печыва. Так, хачу. Хамф любіў сырнае печыва. Хадзем памыем ручкі. Хамф быў досыць высокі, каб даставаць да ракавіны самастойна, калі стаяў на сваёй прыступцы. Асцярожна, Хамф. Але часамі Хамф забываў, што стаіць на ёй. Мама дапамагла Хамфу стаць на крэсла ля стала. А Хамф дапамог пакласці ў місу інгрэдыенты. Перамяшаць і раскачаць цеста. Бяры формачку, каб выразаць пячэнькі, Хамф. Самастойна? Так, думаю, ты здольны. Хамф любіў усё рабіць самастойна. Але гэта бывае няпроста. Ой, упала на падлогу. Асцярожна, Хамф. Хамф быў вельмі асцярожны. Ён зрабіў круглыя пячэнькі. Пячэнькі-зорачкі. І пячэнькі ў выглядзе трусікаў. А мама паставіла іх гатавацца ў духоўку надоўга-доўга. Асцярожна, Хамф. Помні, што духоўка гарачая.
Шмат з чым трэба быць асцярожным. Хамф стараўся запамінаць такое. І тут пазванілі ў дзверы. Гэта Лун! Яна прыйшла пагуляць з Хамфам. Вітаю, Лун! Вітаю, Хамф. Я дапамог маме спячы сырнае печыва. Я люблю сырныя пячэнькі. Вельмі люблю. А дзе яны? Мама паклала іх туды. Паясце сырныя пячэнькі ў абед. Добра? Я голодная. Але яшчэ не абед. Я хочу толькі паглядзець. Але не дастаю датуль. Я маю адмысловую прыступку, каб быць вышэйшым у ванне. Хамф і Лун пайшлі ў ванну па адмысловую прыступку. І прынеслі на кухню, каб Лун стала вышэйшай. Але і так яна была недастаткова высокай, каб убачыць. Асцярожна, Лун! Мне патрэбна нешта вышэйшае. Напрыклад, тое крэсла. Гэта вельмі высокае крэсла. Вельмі высокае. Дзякуй, Хамф. Але цяпер я надта далёка. Можаш падсунуць, калі ласка? Хамфу не вельмі падабалася гэтая ідэя. Можа, запытаем маму? Смеху варта. Я зраблю гэта і сама. І тады яны разам падсунулі крэсла. Але Лун усё яшчэ не магла ўбачыць, што ляжыць на стальніцы. Асцярожна, Лун! Часамі я сяджу на падушках, каб даставаць да стала. Часамі і я так сяджу. Давай прынясём падушкі. І Хамф з Лун пайшлі ўзяць падушкі. І паклалі іх на крэсла, каб зрабіць Лун вышэйшай. Тады Луну забралася на самы верх. Хамфу не вельмі падабалася гэта ідэя. Асцярожна, Лун! Я змагу. Люблю рабіць усё самастойна. Я бачу печыва. Я бачу... Лун! О, не. Лун, усё добра? Я ударылася дзюбай. Ох. Я пацалую, каб не балела. Я таксама пацалую, каб не балела, Лун! Нехта спрабаваў пакаштаваць сырныя пячэнькі? Я ведаю, што вы ўжо вялікія, але яшчэ не такія вялікія, каб усё рабіць самастойна. Калі хочаце печыва, трэба проста папрасіць. Але чаму б не пакаштаваць па адной? Каб праверыць, ці добрыя. Хамф і Лун узялі па пячэньцы. Праверыць, ці добрыя. А потым яны гулялі ў пакоі да самага абеду. Хочаце яшчэ гарбаты, містер Дыназаўр? Так, хачу. Трымайце. І хутка дзюбе Лун стала значна лепш. Лун нават забыла, што яна балела. Час дзень распачынаць, весяліцца, бегаць і спяваць. Разам з Хамфам спяваць. Разам з Хамфам спяваць. Уоллес ды Лун, дзядзька Гары тут, матуля, татуля, все разом мы і ты. Гай! Разом з Хамфом спявай. Хамф у тумане. Аднойчы Хамф углядаўся ў вакно. Але там нічога не было. Не было дамоў, не было дрэў, і ліхтароў не было. Не было нават неба.
Куды ўсё падзелася? Гэта туман, Хамф. Такі сёння туманны дзень. Вось і ўсё. Хамф выглядваў у туманны дзень, але нічога не было відаць. І тады ён убачыў кагосьці. Кагосьці, падобнага на дзядзьку Гары. Вітаю. Здароў. Гэта і быў дзядзька Гары. Дядька Гары! Вітаю, Хамф. Хамф любіў дзядзьку Гары. Дядька Гары, а твоя кватэра знікла? Не, моя кватэра на месцы. А чаму ты пытаеш? Праз туман усё пазнікала. Не хвалюйся, Хамф, усё на месцы. І парк таксама? Нават парк. Хочаш паглядзім? Так. Я забяру Хамфа ненадоўга ў парк. Думаю, гэта файная ідэя. Дзядзька Гара дапамог Хамфу надзець шапку, каб было цёпла. Дядька Гары, парк знік. Але не па-сапраўднаму, Хамф. Яго проста не відаць. Туман — гэта вялікае воблака, што спускаецца да нас і асядае на зямлі. Хамф яшчэ ніколі не быў у воблаку. Ён адчуваў кроплі вільгаці на тварыку. Нейкая крылатка з'явілася з туману, а потым ізноў знікла. Чараўніцтва! Хамф зусім не бачыў пляцоўкі для гульняў. Але дзядзька Гары ведаў, дзе яе знайсці. Бачыш, усё на месцы. Я вельмі хуткая гоначка. Потым Хамф пачуў голас, падобны на Уоллесаў. Гэта і быў Уоллес. Вітаю, Уоллес. Хто гэта сказаў? Гэта я. О, Хамф! Я цябе не бачыў. Парк такі замглёны. Таму што тут туман. Гэта як вялікае воблака навокал. Вітаю, Уоллес. Ты тут адзін? Уоллес! Не трэба так уцякаць, можна згубіцца. Я быў гоначкай. Бом-бром! Ву! Уоллес з Хамфам гулялі ў гоначкі на пляцоўцы. А дзядзька Гары быў святлафорам. Чырвоны, зялёны. Чырвоны, Уоллес. Дзе твая шапка? На пяньку. Я зняў яе. Можаш надзець назад, калі ласка. Сёння холадна. Ладно. Вум-вум. І гоначка Уоллес паехаў па сваю шапку. А гоначка Хамф за ім. Пянёк не тут. Зусім не тут. Хамф і Уоллес больш не бачылі пляцоўкі для гульняў. Уоллес! Уоллес! Але чулі тату Уоллеса. Можа, ты згубіўся? Я не згубіўся. Згубіўся тата. Вось ты дзе, Уоллес. Бачыш? Надзявай шапку і вяртаймася дадому. Бывай! Бывай. І Уоллес з татам зніклі. Чараўніцтва! Нам таксама пара дадому, дзядзька Гары. Мне не. Я магу застацца яшчэ, калі ты застанешся. Я таксама магу застацца яшчэ. Хамф і дзядзька Гары засталіся ў парку і гулялі ў гоначкі. А потым парк пачаў вяртацца. Хамф зноўку бачыў дамы на іншым баку парку.
Яшчэ бачыў сцежку, якою вяртацца дамоў. І вось час вяртацца. А воблака туману таксама вярнулася дадому на неба. Думаю, што вярнулася. Бывай, воблака. Да пабачэння, туман. Дзядзька Гары, добра, што парк таксама вярнуўся. Было б сумна, калі б ён знік. Мне таксама, Хамф. Мне таксама. Час дзень распачынаць, весяліцца, бегаць і спяваць. Разам з Хамфам спяваць. Разам з Хамфам спяваць. Уоллес ды Лун, дзядзька Гары тут, матуля, татуля, все разом мы і ты. Гай! Разом з Хамфом спявай. Паціху, Уоллес. Адным ранкам Хамф гуляў у гасцёўні. І чуў, як Уоллес бегае паверхам вышэй. Часамі Уоллес бегаў вельмі шмат. Уоллес! Цікава, што робіць Уоллес? Мама, Так, Хамф. можна мне пайсці паглядзець, што робіць Уоллес? Добра. У кватэры Уоллеса было вельмі шумна. Вітаю, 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 Хамф. Ох, сёння Уоллес ізноў супертыгр. Ці Уоллес не замалы, каб глядзець супертыгра? Але гэта ягоная улюбёная праграма. Вітаю, Уоллес. Я не Уоллес. Я супертыгр. Паціху, Уоллес. Супертыгр вельмі хуткі. Табе падабаецца супертыгр, Хамф? Не ведаю. У мяне дома супертыгра няма. А тут ёсць. Супертыгр. Пяу-тю-пю. Часамі Уоллес быў вельмі смешны. Мама Хамфа пацікавілася, ці не хочуць Хамф з супертыграм у парк. Так, так, так. Цішэй, Уоллес. Я буду скакаць. І я. Возьмемся за рукі. Мне не трэба. Трэба ўзяць мяне за руку, каб перайсці дарогу, Уоллес. Але я супертыгр. Ой, хутчэй. Нават супертыгр трымае маму за руку, калі пераходзіць дарогу. Ходим, ходим. Давай, Хамф, бяжым. Тудум. Памалу, Уоллес. Трэба быць асцярожнейшым. Я супертыгр. Вітаю, Хамф. Вітаю, Уоллес. Яу, кутюм, бяу. Уоллес сёння супертыгр. Бум-бум, жывёлкі. Уоллес, ты наступіў мне на нагу. Прабач, але я супертыгр. Мо табе лепш пакуль перастаць быць супертыграм?
Я згодна. І я. Олес мне больш падабаецца. І Олес паспрабаваў некаторы час пабыць Олесам. Ён гуляў на турніках з Лун і Хамфам. Потым яны па чарзе каталіся на жывёлах, Наперад, жирафа! Наперад, кіт! Моя чарга. а потым Олес забыў і зноў ператварыўся. Наперад, наперад! Паціху, Олес! Хутка бегаць весело! Я супер-тыгр! Але супер-тыгр зусім не глядзеў, куды бяжыць. Ох, Олес, усё ў парадку? Я ударыўся галавой об арэлі. Прыемна мець маму. Бедный супер-тыгр. Я не супер-тыгр. Я Олес. Трэба памаленьку і глядзець, куды бяжыш, Олес. Так ты больш не ударышся. Добра. Хамф, Лун і Олес зноў пайшлі гуляць. Але Олес рухаўся вельмі марудна. Олес, ты добра сябе адчуваеш? Хочаш яшчэ раз на горку? Олес узбіраўся вельмі марудна. І з'язджаў таксама вельмі марудна. Хутчэй, Олес, і я хочу скаціцца. Часамі Олес быў вельмі смешны. Хамф, Лун і Олес па чарзе скочваліся з горкі так павольна, як маглі. Паціху таксама бывае весела. Час дзень распачынаць, весяліцца, бегаць і спяваць. Разам з Хамфам спяваць. Разам з Хамфам спяваць. Олес ды Лун, дядька гары тут, матуля, татуля, все разом мы і ты. Гай! Разом з Хамфом спявай. Хамф і вялікія боцікі. Аднойчы Хамф убачыў татавы боты на газеце ля дзвярэй. Мама, а чаму татавы боты на газеце? Каб яны высахлі, ён трапіў пад дождж, і боты прамоклі. Хамф паглядзеў на татавы боты. Яны ўжо не выглядалі мокрымі. І навобмацак не былі мокрымі. І ён вырашыў іх надзець. Мам, паглядзі! Цікава, ты яшчэ ўлезеш у свае боцікі? Я ўлажу ў тата ў бот. Мама пайшла пашукаць старыя боцікі Хамфа. Яны падабаліся Хамфу, але цяпер яны выглядалі меншымі, чым раней. Ён паспрабаваў іх надзець, але гэта было няпроста. Нага не ўлазіла цалкам. Думаю, табе спатрэбяцца новыя, Хамф. Але мне падабаюцца старыя боцікі. Але, Хамф, ты вырас, і старыя боцікі сталі замалымі. І мама павяла Хамфа па новыя боцікі. Мужчына ў абутковай краме памераў Хамфаву нагу. І знайшоў Хамфу прыгожанькія і вялікія боцікі, у якія Хамфавы ножкі цалкам уваходзілі. Пакладзём назад у коробку, Хамф. Але мне падабаюцца мае вялікія боцікі.
Хамф ішоў у новых боціках усю дарогу дадому. А потым хадзіў у іх па кватэры. Яны былі амаль як татавы. Ну што, здымаем? Але мне падабаецца хадзіць у вялікіх боціках. Хачу паказаць іх Лун. І мама адвяла Хамфа ўніз, да Лун. Вітаю, Хамф. Вітаю, Лун! А ў мяне вялікія боцікі, новыя. І ў мяне ёсць боцікі. Хадзём паглядзіш. На маіх боціках кветачкі. А яшчэ ў мяне ёсць парасончык з кветкамі. І Хамф з Лун былі гатовы да шпацыру пад дажджом. Яны вызірнулі ў вакно. Дзень быў вельмі сонечны. Вось бы пайшоў дождж. Тады мы пайшлі б на двор і не прамоклі. А яшчэ мы маглі пляскацца ў лужах. Пляск, пляск, пляск. Плёх, плёх, плёх. Што вы робіце, дзеці? Я уяўляю, што скачу па лужах. І я ўяўляю, што скачу па лужах. Пляск, Пляск. Можа, дождж пойдзе пазней? Можа, дождж ідзе ў садзе? Але і ў садзе не было дажджу. Сонца свяціла нават ярчэй, чым у вакне. Дурное сонца. Вось бы тут былі лужы, каб паплёскацца. Дождж, дождж, дождж прыйдзі, лі на галоўку і на жывоцік. Дождж. Файная песенька пра дождж. Дзякуй. Дождж, дождж, дождж прыйдзі, лі на галоўку і на жывоцік. Дождж. Яны спявалі песеньку пра дождж. Але на небе не было ані воблачка, і дождж не ліў. Хамф быў не супраць. У садзе ў Лун і так было цікава. Ён паліваў кветкі. Здавалася, быццам яны пад дажджом. І ў Хамфа з'явілася ідэя. Лун, паглядзі! Дождж лье на мае боцікі. Хай палье і на мае. Моя чарга. Лун напоўніла палівачку да самага-самага верху. Сюды, Хамф. Сядай, я палью на цябе. Лун палівала Хамфа вадою, нібыта ішоў сапраўдны дождж. Моя чарга. Цяпер я буду цябе паліваць. Што вы робіце, дзеці? Гуляем у дождж, але не прамакаем, бо ў мяне ёсць парасончык. І вялікія боцікі. І вялікія боцікі. Плюх, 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 пляск, плюх, плюх. Калі мама Лун прывяла Хамфа дадому, Хамф паставіў свае мокрыя боцікі на газету, каб сохлі. Мама Хамфа дужа здзівілася. А мне здавалася, што сёння сонечна. У садзе ў Лун не, там быў дождж. Час дзень распачынаць, весяліцца, бегаць і спяваць. Разам з Хамфам спяваць. Разом з Хамфом спявать. Уоллес ды Лун, дядько гори тут, матуля, татуля, всі разом ми і ти. Гай! Разом з Хамфом спявай. Уоллес купається. Аднойчы Хамфу захацелася ў парк, але ішоў дождж.
ходім у парк, калі ласка. Прабач, Хамф, але ідзе дождж. Гэта не страшна. Ведаю, але мокра. Пачакайма, пакуль дождж скончыцца. Хамф пачуў свайго сябра Оліса. Ён бегаў па кватэры наверсе. Падобна, што Олісу таксама хацелася ў парк. Пад дажджом усё становіцца мокрым. Акно стало мокрым, падаконнік стаў мокрым. Усё на дварэ стало мокрым. Але нарэшце дождж скончыўся. Сонейка! Цяпер хадзім у парк, калі ласачка. Хто ж гэта можа быць? Гэта Оліс! Здароў, здароў! Здароў! Оліс хоча пайсці ў парк. Можа, і Хамф хоча пайсці з намі. Так, хоча! Хачу! Хамф надзеў свае боцікі і выправіўся ў парк з Олісам і мамай Оліса. Я саскокваю. Я саскачу таксама. Усё ў парку было мокрае. Трава была мокрая. Арэлі былі мокрыя. А лужы былі вельмі мокрыя. І яшчэ гразкія. Я не супраць прамокнуць. Гэта проста вада. А я не супраць запэцкацца. Гэта проста гразь. Я выціраю горку. І я выціраю горку. У! Мама! Хамф і Оліс вярнуліся з парку вельмі брудныя. Паглядзі на сябе, Хамф, трэба пакупацца. Ага, і Олісу таксама. Не буду купацца. Хамф чуў, як наверсе мама Оліса набірала для яго ванну. Не буду. Здаецца, Олісу зусім не хацелася купацца. А Хамф купацца любіў. Ён плёскаўся і змываў з сябе ўсю гразь. Пара выходзіць, Хамф. Мама пайшла рабіць вячэру, а Хамф хутаўся ў мяккі ручнік і прыслухваўся. Кап, кап, капала вада. Туп-туп, тупаў Оліс наверсе. Хамфаў мяккі ручнік стаў мокрым. Дождж капае. Мама, тата, у ванне ідзе дождж. Ну што ты кажаш, Хамф? У ванне не бывае дажджу. Або бывае. Гляньце, гляньце. Вох. Ой, нядобра. У ванне ідзе дождж. Відаць, працякае зверху. Пэўна, ванна зноў перапоўненая. Вітаю, Оліс. А ти яшчэ не пакупаўся ў ванне? О, ванна! Не буду купацца. О, не. Усюды ў Олісавай ванне было мокра. Падлога была мокрая, дыванок быў мокры,
Цацкі былі мокрыя. Я так забегалася з Волесам, што зусім забылася пра ванну. Я не супраць макраты. Гэта проста вада. Тады, можа, пакупайся, Уолес. Не. А я так, люблю купацца. Добра, добра. Тады я таксама пакупаюся. З Хамфам. Хамфавы мама з татам дапамагалі Уолесавым маме з татам выцерці падлогу. А Хамф і Уолес пакупаліся. Моя лодка выходзіць на ваду. Плюх! Моя подлодка ідзе пад ваду. І абодвум было дуже весела. Час дзень распачынаць, весяліцца, бегаць і спяваць. Разам з Хамфам спяваць. Разом з Хамфом спявать. Уолес ды Лун, дядько гори тут, матуля, татуля, всі разом ми і ти. Гай! Разом з Хамфом спявай. Хамф і мурашки. Аднойчы мама павяла Хамфа і яго сяброўку Лун пагуляць у парку. Хамф пухнацік, Скачу. а Лун крылатка. Лячу! Хамф любіў хадзіць у парк. І Лун таксама. Там можна ўбачыць столькі новага і цікавага. Навокал у паветры трапяталі крыльцамі матылькі. Бегалі маленькія звяркі, што жывуць на дрэвах. Глядзі! Цяпер я вавёрка. Раслі малюсенечкія кветачкі, якіх і не ўбачыш, пакуль не ляжаш на траву. Глядзі! І былі малюсенечкія істоты, якія жылі паміж травінкамі. Быццам нясуць маленькія каменьчыкі. Гэта мурашкі. Мне не падабаюцца мурашкі. Яны агідныя стварэнні. Не люблю агідных стварэнняў. Чаму? Таму што А Хамфу падабаліся мурашкі. Некаторыя з іх нешта пераносілі, а некаторыя не. Некаторыя ішлі па сцежцы. І іншыя пускаліся ў самастойнае падарожжа. Яшчэ яны так добра ўсюды ўзбіраліся. Глядзі! У зямлі нара! гэта іхняя хата. Мне падабаюцца мурашкі. На мне мурашка! На мне мурашка! Лун, што здарылася? Мурашка, мурашка, мурашка! Дзе? Не ведаю. Вось яна! Ну-ну, Лун. Гэта проста маленькая мурашка. Бедная мурашка. Напэўна, яна вельмі спужалася, што трапіла на такога гіганта. Я не гігант. Я высокая настолькі. Калі не лётаю. Тады я высокая вось настолькі. Тады ты вышэйшая за мяне. Ведаю. Але ты нашмат вышэйшая за мурашак. Лун захацела пагуляць у пясочніцы. Пагойдацца на арэлях. Можете пхнуць, калі ласка. Трымайся.
Але Хамф застаўся назіраць за мурашкамі і назіраў доўга-доўга. Хамф, час ісці дамоў. І вось пара дадому. Бывайте! Почакайце! Лун вырашыла апошні разок скаціцца з горкі. І Хамф таксама. А потым яны разам пайшлі дадому ізноў. Лун, што здарылася? На табе яшчэ адна мурашка. Не, на табе. Скінь яе! Не хвалюйся, Хамф. Я яе скіну. Не! Хамфу не хацелася скідваць мурашку. Бедная мурашка, такая маленькая. Я вярну яе дадому, да мамы з татам. Мама пачакала, пакуль Хамф верне мурашку дадому, да мамы з татам. І Лун пайшла, раптам спатрэбіцца дапамога. Але знайсці мурашак зноў было няпроста. Вось яны. Урэшце Хамф і Лун адшукалі хатку мурашак. Бывайте, маленькія. У мурашак няма татаў і мам. Не, ёсць. Ва ўсіх ёсць тата і мама. І мама таксама павяла Хамфа з Лун дадому зноў. Час дзень распачынаць, весяліцца, бегаць і спяваць. Разам з Хамфам спяваць. Разам з Хамфам спяваць. Уоллес ды Лун, дядька Гары тут, матуля, татуля, все разом мы і ты. Гай! Разом з Хамфом спявай. Хамф і яго сябры. Аднойчы Хамф гуляў у сваім пакоі. Вітаю, спадар Шчанюк. Вы сёння чысцілі зубкі? Не, мае зубкі вельмі брудныя. Я не ачысціў іх нават пасля гарбаты. О, не! Кексік Крыс, трэба ўсім хутка чысціць зубкі. Часамі Хамфу хацелася гуляць самому, а часамі яму хацелася пагуляць з сябрамі. Хамф меў шмат сяброў, яго сябар Уоллес жыў паверхам вышэй, а яго сяброўка Лун жыла паверхам ніжэй. Хамфаў тата праглядаў газету. Здоров, Хамф. Здароў, тата. Что такое? Хачу пагуляць з сябрамі. Можна мне, калі ласка, пагуляць з Уоллесам? Добра. Хадзем да яго. І тата павёў Хамфа наверх, да Уоллеса. Хамф пазваніў і прыслухаўся, але не пачуў Уоллеса. Можна пазваніць яшчэ? Вядома.
Здається, у Уоллеса сёння няма дома. Але я хочу погуляць з сябрам. Можна мне погуляць з Лун? Вядома, можна. І тата павёў Хамфа ўніз, да Лун. Хамф пазваніў. І прыслухаўся. Але не пачуў Лун. Тата? Хамф, здаецца, сёння і Лун няма дома. Можа, мае сябры пайшлі ў парк? Можа быць. Калі мы пойдзем у парк, то можам іх там сустрэць. Так, можам. Тата адвёў Хамфа ў парк. І Хамф пабег гуляць. А тата прысеў на лаўку, каб далей праглядаць газету. Хамф гойдаўся на арэлях. Потым узбіраўся на турнікі, гуляў у пясочніцы і з'язджаў з горкі. Часамі Хамфу хацелася пагуляць у парку самому. Але часамі Хамфу хацелася пагуляць з сябрамі. Я пайду шукаць сваіх сяброў. Добра, Хамф. Але так, каб я цябе бачыў. Добра. Хамф шукаў сяброў па ўсім парку. Ён паглядзеў за дрэвам і пад кустамі. І ў месцы з вялікімі камянямі. Але Уоллеса і Лун нідзе не было. Здароў, Хамф. Здароў, тата. Што такое? Яны не ў парку. Падобна, што не. Няма сяброў, з якімі я мог бы пагуляць. Праўда? А што наконт мяне? Смешна, тата. Ты не сябар, ты тата. А мне падабаецца з табой гуляць. Добра. Тады хадзім гуляць. І тата гойдаўся на арэлях з Хамфам. І ўзбіраўся на турнікі з Хамфам. І гуляў у пясочніцы з Хамфам. Але тата быў завялікі, каб з'ехаць з горкі. Я захрас. Смешна, тата. І Хамф з татам пайшлі зноў гуляць у пясочніцы. І тата пабудаваў найлепшы ў свеце замак, а Хамф дапамог зрабіць яго яшчэ лепшым. Вітаю, вітаю! І тут Хамф пачуў знаёмыя галасы. Гэта былі Уоллес і Лун. Яны ўсё ж прыйшлі ў парк. Мы хадзілі ў бібліятэку. Нас адвяла моя мама. Я ўзяў кнігу пра дыназаўраў. Воу! Мой тата пабудаваў найлепшы ў свеце замак, а я дапамог. Глядзіце. Мне падабаецца. Замкі з пяску мае ўлюбёныя. Тата гуляў са мной і захрас на горцы. Хочаце таксама пагуляць з маім татам? Хачу, хачу! Можна і мне зрабіць вялікі замак з пяску? Ха-ха-ха! Вядома, можна. Я таксама ўмею будаваць замкі з пяску. Цяпер у Хамфа было шмат сяброў. Уоллес, Лун, Хамф і Хамфаў тата будавалі разам замкі з пяску. А мама Лун прысела, каб разглядаць газету. Час дзень распачынаць, весяліцца, бегаць і спяваць. Разам з Хамфам спяваць. Разам з Хамфам спяваць. Уоллес ды Лун, дядька гары тут, матуля, татуля, все разом мы і ты. Гай! Разом з Хамфом
Спявай. Хамф і Пухка. Аднойчы Хамф з мамай прыйшлі ў парк. Хамф любіў хадзіць у парк. Часамі там ён сустракаў сваіх сяброў. Нехта быў у пясочніцы. Гэта быў не валасацік, як Хамфаў сябар Уолес, і не крылатка, як Хамфава сяброўка Лун. Гэта была Пухка, і Хамф ніколі яе не бачыў. Яна гулялася са сваімі трактарам і прычэпам. Хамф яшчэ ніколі не бачыў такіх трактара і прычэпа. Яму хацелася з імі пагуляцца. Мама, там у пясочніцы Пухка з трактарам і прычэпам. Можа, калі ты ветліва папросіш, яна дасць табе пагуляць. Я пайду пакатаюся на жывёлах. Добра. Нейкі час Хамф катаўся на кіце. А Пухка ўсё-такі гуляла ў пясочніцы. І Хамф вырашыў пакуль перайсці на жырафу. Ён вельмі хутка ехаў на жырафе і ўяўляў, што едзе на вельмі хуткім слане. Потым яму надакучыла катацца. І цяпер у пясочніцы не было Пухкі. Тады Хамф вырашыў вярнуцца ў пясочніцу. Але калі ён там апынуўся, яго чакаў сюрпрыз. Трактар з прычэпам засталіся на пяску. Гэта былі вельмі прывабныя трактар з прычэпам. І ніхто з імі не гуляўся. І Хамф вырашыў трошкі пагуляцца з трактарам і прычэпам. Гэта мой трактар. І мой прычэп. Хочаш пагуляць? Хачу. Можаш узяць прычэп. А я возьму трактор. Прывітанне. Як цябе завуць? Хамф. А цябе як? П'юла. Вітаю. Вітаю! Хамф і П'юла гулялі ў трактар з прычэпам і раз'ездзілі многа дарог у пясочніцы. Давай цяпер пагуляем і нешта яшчэ. Добра. У што хочаш пагуляць, П'юла? Пагуляем у гэта. І як гэта завецца? Гэта завецца беганне вакол дрэў. Беганне вакол дрэў вясёлая гульня. Так, я сама яе прыдумала. Я таксама прыдумаю новую гульню. Пагуляйма, украні кожны ліст. Здароў, Хамф! І тут Хамф пачуў, як нехта яго кліча. Здароў,
Хамф. Гэта Олес і Лун. Хадзем на горку. Добра. Добра. Хамф пабег за Олесам і Лун. А П'юла не. А як наконт тваёй новай сяброўкі? Можа, яна таксама хоча з вамі пагуляць? П'юла вярнулася ў пясочніцу. Хамфу падалося, што ёй крыху сумна адной. Хто гэта? Так, хто гэта? Гэта П'юла. Хочаце пагуляць у бегане вакол дрэў? І як у гэта гуляць? Я пакажу. Хадзем, П'юла. Мы зноў будзем гуляць у бегане вакол дрэў. І яны ўсе разам гулялі ў бегане вакол дрэў. Нават П'юла. А потым гулялі ў крані кожны ліст. І ўсе лічылі гэтыя гульні вельмі вясёлымі. Мультфільм агучаны студыяй «Гаварун Бай». Асабістая падзяка Яўгену Бараноўскаму, Андрэю Дубянецкаму, Валерыю Ваяйкову, Стасу Мельгую, Валерыю Савіцкаму, Іллю Гуцалюку, Захару Жамойдзіну, Арэне Валацько, Максіму Кузьмічу, Аляксею, Вадзіму Зеньку, Геннадзю Сарана, Аляксандры Савіцкай.